Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube канала Радыё Марыя. З вами Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра кветку. І сёння мы з вами будзем працягваць нашу размову пра тыя дары з расліннага свету, якія атрымаў маленькі Езус ад 3 вешчуноў. Мы уже паразмаўлялі з вами наконт ладана, а зараз мы з вами будзем размаўляць наконт міра або смірна, яе яшчэ так у тыя часы называлі. Гэта маленькая непатрабавальная смала, дрэва адыгрывала, гуляла такую вельмі выключную значную ролю ў жыцці людзей, у культурных звычаях шмат стагоддзяў. Канешне, калі мы кажам міра, смірна, найчасцей за ўсё яна асацыюецца ў нас з 3 вешчунамі, з 3 каралямі. Але калі вельмі так дакладна паглядзець Біблію, то там яна ўзгадваецца больш за 150 разоў. І яна згадваецца ў Бібліі вельмі так цікава ў песняў Саламона. Гэта такая вельмі прыгожая метафора боскай любві і блізкасці. Яна ўзгадваецца як сімвал любові жаніха да сваёй нявесты. І гэтая любоў малюецца як такая моцная ды ахвярная, вось калі чалавек гатовы пакутваць за свайго каханага. Міра ўзгадваецца, напрыклад, у кнізе Эстэры як такая частка працэсу ачышчэння жанчыны перад тым, як яна зможа ўжо сустрэцца з царом. У кнігі Быцця ўзгадваецца, што гэта адзін з такіх тавараў, які неслі, каб прадаць у Егіпет, вось калі парабавалі Юзефа. Нават узгадаю гэты ўрывак, прачытаю яго. «И сели они есть, взглянув вверх, они увидели идущий из Галаада караван израильтян с верблюдами, несущими ароматную смолу, бальзам, смирну, которые направлялись, чтобы привести их в Египет». І сапраўды міра заўжды ва ўсе часы старажытныя яна лічылася прадметам раскошы. Яна каштавала па вазе золата. Вось на адну палову клалі смірну, на другую золата, і вось вы разумееце, што у іх была аднолькавая цана, настолькі яна была дарагой, і гэта сапраўды была раскоша. Яе выкарыстоўвалі для падрыхтоўкі цел для пахавання. Яе таксама выкарыстоўвалі як леку. Яе таксама выкарыстоўвалі ў тагачаснай парфумерыі. Для каджэння яна таксама карысталася. Але ва ўсялякім выпадку міра гэта быў такі сімвал багацця ды статусу. Міра гэта смала, якая вылучаецца з расліны каміфора міравая. То бок смала міра, а дрэва каміфора. Смала ладан, а дрэва басфелія. Так? Гэта не дрэва ладан і не дрэва міра. Тут крыху звернем нашу увагу, каб быць далей па жыцці вельмі адукаванымі беларускімі людзьмі. Часам путаюць міра і міро. Гэта алей міро, і гэта зусім іншы такі прадукт. Яго рыфтуюць міро з аліўкавага алею з даданнем яшчэ 40 араматычных усялякіх інгрэдыентаў. Але гучаць яны і так сінанімічна. Сама же каміфора міравая, гэтае дрэва, з якой атрымліваюць смалу міру, яна не высокае дрэва, нізкае, самы вялікі 3-4 метры. Гэта, ўжо так, веліканы сярод расліннага свету. Так? Усе гэтыя дрэвы пакрыты шыпамі, усе гэтыя дрэвы вельмі прыгожа квітнеюць такімі чырвонымі кветкамі ў веснавы перыяд. І, канешне же, сустракаюцца яны на Аравійскім паўвостраве, Омане, Йемене, Афрыцы, гэтай сучаснай Эфіопія, Самалі, Кенія. Вось калі ўзгадаць мапу, то можна дзесьці так уявіць, дзе яны растуць. І як і ў выпадку з ладанам, робяць надрэзы на дрэве, з іх сцякае смала, якую завуць слязьмі.
Потым смала высыхае, крысталізуецца і становіцца чырнаватай або карычневатай. Праз некалькі тыдняў яе ўжо збіраюць, ну і далей мы ведаем, што з ёй робіцца, яе прадаюць. Вось, збіраюць смалу двойчы ў год, восенню ды вясной. Цікава тое, што адкуль пайшло вось гэтае міра і міро. Міра як смала і міро як алей, якім памазвалі святароў і зараз яго карыстаюць. Цікавостка ў тым, што ў старажытнай Грэцыі усе пахкі, духмяныя рэчы называлі словам мірон. То бок адсюда мы і маем міра і міро. Гэта такое агульнае. Вось, калі ўжо кранула старажытную Грэцыю, міра была там шырока вядома, яе карысталі не толькі для пахаванняў, але ёй харчаваліся, дадавалі ў віно з мёдам, з кветкамі. Гэта быў такі нетанны напой. Таксама самыя першыя духі, якія ведае чалавецтва, у старажытным Рыме яны былі прыдуманы, менавіта там заўважылі, што гэтая смала міра вельмі карысны, доўга утрымлівае іншыя водары. Гэтыя духі называюцца сусаніум. Туды ўваходзілі лілеі, мёд, іншыя сякія алеі, мускус, карыца, шафран, ну і, канешне, наша міра. Але вернемся да таго, што міра гэта быў вельмі каштоўны дар. І сапраўды, калі гэтыя вешчуны прыйшлі да маленькага Езуса, напэўна, яны яшчэ тады не сэнсавалі сабе, што ён калісьці памрэ за нас на крыжы і так далей. Гэта быў проста вельмі, сучаснай мовай кажучы, дарагі падарунак. Вось, як жа ён трапляў? Вырошчвалі гэтыя дрэвы ў Аравіі, і яшчэ ў 5 стагоддзі да нашай эры Герадот пісаў такія цікавыя звесткі, што Аравія гэта такая краіна, якая вельмі вядомая, вельмі пахучая, там шмат усялякіх дрэў, гэтыя дрэвы даюць вось гэтую смалу, і ахоўваюць іх усялякія разнакаляровыя драконы. І на хвіліначку, вось чытаючы гэта яго аповеды такі, гэта была па тых часах амаль што навуковая літаратура. І менавіта з Аравіі адтуль гэтая араматычная смала трапляла ў Егіпет. І ўжо ў Егіпце яна пачынае выкарыстоўвацца для бальзамінавання тэл фараонаў. Як гэта атрымоўвалася? Рабілі такую сумесь, сыпучую, сухую, і калі ўжо вымалі органы з цела памерлага, і туды яе засыпалі. Вось гэта быў такі прыклад таго, як карысталі гэтую міру. І выкарыстанне міры ў габрэйскіх пахавальных звычаях. Ну, тут можна крыху супыніцца ў 2 словах, бо на самой справе габрэйскае слова «міро» падходзіць ад слова «мор», якое выкарыстоўваецца ў старым запавеце больш за 50 разоў, і карыстаецца найчасцей за ўсё ў кантэксце пахавання і памазання. Па-першае, згодна з габрэйскай традыцыяй, мёртвае цела лічылася нячыстым, і міра выкарыстоўвалася як такі ачышчальны сродак для памазання гэтага цела, так, каб сімвалізаваць тое, што памерлы гатоў ужо для пахавання. Па-другое, міра выкарыстоўвалася як араматызатар, каб замаскіраваць пах цел, якія ўжо пачыналі раскладацца. На самой справе давайце ўзгадаем той момант, калі Юзеф з Арымафеі папрасіў вось гэта цела Ісуса, каб яго памазаць маслам міры, то ён ж тады сапраўды прынёс гэтую міру, смалу у сумесі з алоя, і вось гэтае цела было абмазана менавіта вось гэтымі рэчывамі. І па-трэцяе, міра гэта было вельмі дорага, гэта было нетанна, і гэта была такая нібыта пашана і павага да чалавека, які ўжо спачыў. То бок, як зараз прынесці нейкі там вялікі вянок, не ведаю, дарагія кветкі, то бок сапраўды вось гэта каб ушанаваць памяць гэтага памерлага. Мы ўсе ведаем камень міра памазання, да? То есть вось той камень, на якім был цела Езуса Хрыста было памазана
алеем з мірай, і ён зараз захаваўся, ён міраточіць. Гэта знаходзіцца ў храме гроба Гасподня ў Іерусаліме, камень умашчення, даска Гасподня, камень мірапамазання. Вось гэта ўсё пра адно і тое ж. Сапраўды я была у Іерусаліме, самога гэтага камня я не бачыла. Сакрэт у тым, што гэты камень накрыт вялікай такой ружовага колеру мармуровай плітой. Яна дзесьці 1,5 на 2,5, напэўна, такая вялікая пліта. Над ёй 8 лампадак, як сімвал 8 канфесій, якія маюць месца ў гэтым храме. Вось гэта ўсё вельмі прыгожа. Побач такой нібыта зорачка значна месца, дзе панна Марыя стаяла, калі ўкрыжавалі Езуса, і калі я не блыту з правага боку, уваход уже туды на Галгофу. Вось гэтая пліта, яна там месціцца. Водар вельмі прыемны, вельмі такі гучны пах. Канешне, праз гэты мармур менавіта міра сама не сачыцца. Гэта штучна гэты мармур намазваюць, але паломнікаў вельмі шмат, і лічыцца, што калі пакласці нейкі там крыжыкі, абразікі, рэчы вось на гэты камень, то яны ўжо будуць асвечаныя. Вось, то бок людзей шмат, а рэчаў, якія кладуць на гэты камень, яшчэ болей. Але міра была вядома яшчэ і як лекавы сродак. Яе ўжывалі для паляпшэння кровазвароту, для гаення ран, для балючых пухлін, ну і іншых хвароб. Вельмі шырока карыстаў міру Авіцэна, нам усім вядомы. Але найчасцей за ўсё міру выкарыстоўвалі як болей суцяшальны сродак у тыя старажытныя часы. І мы можам таксама ўзгадаць той момант, калі Езуса распіналі, яму прапанавалі віно, якое было змешана з мірай, каб палегчыць боль, але ён адмовіўся. Вось, і часам нейкія тэолагі ўзгадваюць, што гэта такі таксама акт ахвярапрынашэння, вось, і што міра сэнсуе яшчэ і ахвярапрынашэння. Вось. Міра часта выкарыстоўвалася ў святых алеях для памазання і лічылася такім водарам, сімвалам святасці і праведнасці. У кнігі «Зыход» Бог даручыў Майсею прыгатаваць святой алей для памазання, і ў склад гэтага алею якраз такі ўваходзіла міра. Алей міро, а смала міра. Да? Вось міра ўваходзіць у склад міро. Міра як адзін з інгрэдыентаў міро, гэтага святога алея для памазання, ён выкарыстоўваецца для асвячэння скіні і яе строя, для памазання святароў, прарокаў, вось, і гэтак далей. Цікава, што можам, дарэчы, і ўзгадаць, я спампавала вось гэтыя радочкі ў святым пісанні, і сказаў Гасподь Майсею, кажучы: «Вазьмі сабе лепшых пахучых рэчаў, смірны саматочна 500, маецца на ўвазе сікляў, карыцы пахучай паловы супраць таго 250, трысцёга пахучага 250, касі 500 сікляў, па сікле свяшчэнным, і масла аўліўкавага гін, і зрабі з гэтага міро для асвячэння, памазання, мазь складовую, мастацтвам, якая складае масці». Вось, і гэтая святая сумесь выкарыстоўваецца ў рэлігійных абрадах, у тым ліку для асвячэння новых храмаў, так, і, дарэчы, для асвячэння людзей, якія вось будуць потым царамі. Адсюда мы маем памазаннік Божы, то есть памазаны на царства вось гэтым алеем міро. Вось. У асноўным складзе міро гэта алей аліўкавы, вельмі вялікай такой яркай, лепшай якасці. Ён змешваецца з белым віном і яшчэ дзесьці каля 40 інгрэдыентаў, аднім з якіх будзе якраз наша міра. Там яшчэ і цытрынавы алей, і гваздзікавае масла, і радан, і ружовае масла дадаюць, карацей кажучы, вельмі такая складаная рэч. Яшчэ некалькі слоў хачу сказаць пра міраструменне, міраточенне, бо кажуць, што
абразы, іконы, яны часам плачуць непасрэдна мірай. І хтосьці з гэтым згаджаецца, бачыць у гэтым такі цуд, нейкі Божы провід, а хтосьці кажа, што гэта хітрыкі святароў. Згадаю такі вельмі цікавы выпадак з гісторыі. Ён адбыўся з Пятром I. Мы ведаем, што ён так вельмі жорстка ставіўся да святароў. Вось, і аднойчы заплакала некая там ікона. І ўсе сказалі, гэта цуд, гэта такі провід Божы. А ён сказаў, не, давайте мне яе нясіце да хаты. І ў прысутнасці шматлікай колькасці людзей ён пачаў глядаць вось гэты абраз, гэтую ікону, і калі зняў не звонку, а з таго боку, так, са спінкі, як мы кажам, зняў вокладку, то там пабачыў, што на ўзроўні вачэй той постаці, якая была выяўлена на гэтым абразе, было некалькі такіх кропелек густога драўлянага алею. І вось менавіта гэтыя густыя такія кропелькі яны пачыналі падцякаць, калі побач з гэтым абразам гарэлі свечы. І то бок падцякалі яны з маленькіх надрэзікаў, якія былі якраз пад вачама гэтага святога, які быў намаляваны, выяўлены на гэтым абразе. І вось так раскрыўся гэты такі хітрык. І сапраўды навукоўцы вельмі так глыбока, грунтоўна даследавалі тое, дзе ж усё ж такі плачуць гэтыя абразы і чым яны плачуць. Плачуць сапраўды мірай, сапраўды гэта ўсё так і працуе, як я распавяла, але вось момант, калі пачынаецца вось гэты міраструменне, калі гэты алей пачынае з густога ператварацца ў вадкасці, падцякаць, гэта сапраўды вызывае вялікія пытанні ў навукоўцаў. І вось тут сапраўды Божы цуд, бо лампады, свечкі, яны заўжды побач з абразам, і цяпло ёсць заўжды. Увогуле, калі мы кажам пра міру, кажам, што гэта святы пах, і што шматлікія святыя маюць святы вось гэты характэрны пах. Нават, прынамсі, ёсць такі тэрмін, як пах святасці, асмагенезія. Вось. І ён супрастаіць паху смерці, то супрастаіць паху серы. То есть тое, як цела раскладаецца. Хтосьці узгадваў тыя першыя часы раннехрысціянскія, калі першых хрысціян клеймілі, кажуць, што вось гэтае месца клеймо, яно таксама пахла. Кажуць, што целы памерлых святых, яны пачыналі струменіць гэты водар. Кажуць, што пахлі нейкія там іх часткі цела, ці месца, дзе яны жылі, ці рэчы, якімі яны карысталіся, і гэтак далей. Але вось ёсць гэты тэрмін водар святасці. Найчасцей за ўсё, канешне, пахнуць кветкамі, пахнуць ладанам і пахнуць мірай, бо ў міры вельмі такі своеасаблівы, крыху драўляны водар, і яго ні з чым не паблытаеш. Адна з, на мой погляд, самых цікавых буйных такіх гісторый — гэта гісторыя святога Сімеона Стоўпніка. Гэта 500 год ад нараджэння Хрыста. Вось мы ведаем, што гэта такі, дзівак па нашых меркаваннях зараз, так? Ён 37 гадоў правёў на вяршыні слупа, дзе маліўся, дзе разважаў. Вось, і калі ён памёр, кажуць, што і стоўп, на якім ён сядзеў, і сам святы, ён нібыта струменіць вось гэты водар міры. Струменіць водар святы і зараз. А вось слуп, на які ён стаяў, быў разбураны ракетай у Алепа ў 2016 годзе. Калі мы кажам пра Бога і пра яго водар, мы кажам, што Бога цела няма, то бок няма і водару, але мы чамусьці заўжды гэты водар боскі шукаем. Шукаем гэты святы водар, водар гэтай святасці. І такія выбітныя асобы, як той жа Сімеон Слупнік, вось Стоўпнік, гэта так, пакаленне шматлікія монахаў, монахінь, сясцёр, яны адкідалі гэту светскую сферу і праводзілі жыццё у такім мірскім, прабачце, жыццё ў сузіранні вышэйшых рэчаў, так, не ў мірскім, а наоборот у вышэйшым духоўным такім стане знаходзіліся. І, канешне, яны казалі, што пра якія водары вы кажаце. Гэта ўсё мірское. Але мы, людзі, якія не зышлі ад свету, не адышлі, так, мы жывём у такой рэчаіснасці, мы успрымаем наш пачуццёвы вопыт, то есть менавіта тое, што мы бачым, чуем, слышым і
былі якраз такі пахі ды водары. Вось, і, канешне же, мы тады у тыя часы маглі бы зразумець людзей, якія не прыдавалі некага значэння гэтым водарам, але зараз усё змянілася. І сапраўды ці змянілася так, тут можна паглядзець крыху глыбей у гісторыю і паспрачацца. Бо ў першыя такія раннія хрысціянскія часы, калі першым хрысціянам прапанавалі адмовіцца ад Хрыста, адмовіцца ад сваёй веры і скласці ахвяру нейкаму там паганскаму богу, то найчасцей за ўсё і найхутчэй за ўсё гэта не прыносіць нейкіх ахвяр там жывёл, так, а вось менавіта штосьці воскурыць, то есть нейкі фаміам такі даць вось гэтаму паганскаму богу. Людзі адмаўляліся, абіралі пакутніцкую смерць, і то бок у тыя часы менавіта вось каджэнне, гэтыя усе водары, яны часам сэнсаваліся менавіта з такімі башкамі паганскімі, з адступнічествам. Але з цягам часу ўсё пачало змяняцца. Уже дзесьці ў сярэднявеччы, калі гарады просто танулі ў гэтых непрыемных водарах, і самыя такія пахучыя рэчы, яны былі недасягальныя для простага люду, і ўсё роўна яны неяк так прасочваліся ў грамадства, людзі шукалі нейкія сінонімы з простых кветак, простых травак, каб неяк араматызаваць гэтае паветра, то зноў ж такі людзі пачалі звяртацца вось да гэтага паняцця водар святасці. Як кажуць гісторыкі, што хрысціянства ўзнікла ў свеце, дзе усялякія пахі мелі значэнне. І калі звярнуцца зноў ж такі да гісторыка, так, у часы Езуса Рымская імперыя імпартавала да 10 000 вяртлюжых грудаў міры ды ладану ў год. Гэта зараз эквівалент 10 700 тонн. Вось. І не думайце, што ўсемагутны Бог загадаў гэта, пісаў Арыген, адзін з першых ранніх хрысціянскіх багасловаў, і асвяціў у законе, каб пахошчы былі прывезены з Аравіі. То бок гэтымі рэчамі заўжды карысталіся. Па цягу часу іх гісторыя карыстання крыху змянялася. Але чаму я гэта ўсё распавядаю? Людзі маюць аромапамяць. І гэта такая дзівосная штука. Чаму? Што мы маем сувязь паміж пахамі і нашымі нейкімі перажываннямі. Як атрымоўваецца? Каб пачуць гук, нам трэба вуха, і ўсё, далей нейроны перадалі пра сувязі, гэта ўсё ў галаўной мозг. Напэўна, тое ж самае адбываецца, калі мы чуем пах. Нейроны перадаюць імпульсы, сігналы ў галаўны мозг. Але пах, водар, ён яшчэ пранікае і ў лімфу гэтай рэчы, якія мы ўдыхаем. І яшчэ доўгі такі час яны блукаюць па крыві, па нашым целе. То бок не толькі галаўны мозг памятае той ці іншы водар, але яшчэ і цела таксама мае вось такую араматычную памяць. Цікава тое, што лімфатычная сістэма, яна ж увогуле аднаўляецца не так хутка, і гэтая памяць такая, яна захоўваецца вельмі доўгія гады. А тое, што ўсё трапляе ў галаўны мозг, вось усе гэты веды пра водар, ведаеце, ўсё гэта складаецца ў той аддзел галаўнога мозгу, які адказвае за памяць ды эмоцыі. То бок усе вядомыя нам водары так ці інакш сувязаны з нейкімі падзеямі ў нашым жыцці і маюць таксама свае эмоцыі, свае асацыяцыі, як яны накладаліся, як яны там сітуацыйна складалася вось тая ці іншая падзея, і мы пазналі, пачулі ўпершыню гэты водар. Таму камусьці тыя ці іншыя водары здаюцца там вельмі прывабнымі, а хтосьці кажа, не магу выносіць, і там ён мне штосьці такое непрыемнае нагадвае. Гэта наша араматычная памяць. Адсюль мы маем і ароматэрапію, то дзякуючы тым ці іншым вось менавіта водарам мы можам уплываць на наш настрой і ўвогуле на стан эмацыйны ды фізічны, у якім мы знаходзімся.
І вось у нас ёсць такая шырокая плыня гэтых духоўных успамінаў, бо водар ладану, водар міры гэта сапраўды для нас водары святасці, водары касцёла, водары, які мы памятаем, хтосьці з дзяцінства, хтосьці больш у такім сталым узросце пачуў. І калі мы бачым вось чалавека, мы яго нават не ведаем, але мы чуем ад яго водар ладану ці міры, мы адразу ж кажам касцельны запах. Дзесьці з касцёла там чалавек ідзе, ці там не ведаю, там з нейкага абрада ці з пахавання ці яшчэ штосьці. Вось настолькі ў нас адразу ж сэнсуецца гэты водар з той ці іншай падзеяй. І гэтыя эмацыйныя прывязкі, яны больш значныя, больш такія складаныя, чым нейкія сэнсарныя ці славесныя, якія мы маем. І сапраўды, вось зараз такі час настаў, калі ўсё змяняецца, свет вельмі такі хуткі, і мы пашыраем нашы вось гэтыя водары, якія мы ведаем. І у гэтым свеце вось мне гэта захапляе, што у гэтым шалёным сучасным свеце Бог мае свой водар, Бог мае водар святасці. Гэта менавіта міра, і гэта менавіта ладан. І ён прыходзіць да нас ад першых самых подыхаў, вось як толькі мы яго пачулі. Канешне, у кагосьці можа гэта не ладан і не міра, можа гэта, напрыклад, кава, бо за кавай чалавек там разважае над пісаннем. Але гэта ўсё роўна ва ўсялякім выпадку нешта нетлумачальнае і такое няўлоўнае. Я думаю, што пошукі Бога і вось гэтага магічнага чагосьці, містычнага нават, будуць працягвацца ў нас вечна. Але пакуль будзе міра ды ладан, Бог будзе мець свой пах святасці. Вось. Дзякуй за ўвагу. З вамі была Анастасія Аўдзевіч. Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.